Добрый вечер, паважаныя гледачы. Галоўная навіна гэтага тыдня, ды нават месяца, Маша Калеснікова жывая. Але пра гэта напрыканцы праграмы. А найбліжэйшыя 15 хвілінаў эканамічныя навіны нашай радзімы. Лукашенко парваў на шматкі сусветны кліматычны саміт у Азербайджане. З ім адмовіўся фатаграфавацца Анджэй Дуда, прэзідэнт той самай Польшы, прамысловасць якой канкуруе ў рэйтынгу з прамысловасцю Японіі. Ніякіх замежных інвестараў, акрамя расійскіх, у Беларусі не засталося. І менавіта ім, згодна з планам, мы мусім аддаць у 25-м годзе каля 10 мільярдаў рублёў. Ці здолее бюджэт? Пагатоў дзірка ў вонкавым гандлі ўсё расце, і вытворчасць абутку, нягледзячы на дзяржаўны клопат, чамусьці ўпала ў 2,5 раза. Заварыце сабе кубачак гарбаты, можна з імберцам, на вуліцах холадна і мокра. Зрабіце бутерброд і сядайце, як мага ямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. У 2025 годзе Беларусь скіруе на пагашэнне вонкавых пазыкаў 10 мільярдаў рублёў. Такой інфармацыяй парадаваў насельніцтва міністр фінансаў Беларусі Юрій Сільвёстраў. Але гэта не ўсё. Яшчэ 5 мільярдаў рублёў пойдуць на абслугоўванне дзяржаўнага доўгу. Гэта значыць выплату адсоткаў. Агулам каля 4,5 мільярдаў долараў. Ці 6,5% ад памеру нашай эканомікі. Для параўнання, выдаткі Злучаных Штатаў на абслугоўванне вонкавага доўгу складаюць менш за 4% іх ВУП. Так, там гаворка ідзе толькі пра выплату адсоткаў. Але штатам чамусьці ўсе з задавальненнем даюць у доўг. А нам чамусьці не. У нас адзіны крэдытор. Гэта Расія. Гэта бачна ў тым ліку і статыстыкі замежных інвестыцыяў у нашу краіну. Белстат паведаміў, што за 9 месяцаў гэтага года яны ўпалі на 10% у параўнанні з 23-м. І цяпер доля Расіі 70%. А гэта ўжо манапольная залежнасць. Але ёсць яшчэ інвестыцыі з Кіпру і ААЭ. Гэта яшчэ 14%. Але я маю вялікае падазрэнне, што гэтыя арабы і кіпрыёты таксама добра размаўляюць па-расійску. Гэтую карціну алеем варта дапоўніць таксама абнаўлённую інфармацыю пра дзірку ў вонкавым гандлі. У мінулым выпуску мы казалі пра тое, што гандаль таварамі ў верасні спрацаваў у мінус 1,4 мільярда. І вось падаспелі звесткі паводле паслугаў. Агулам толькі за верасень мінус 540 мільёнаў долараў. Гэта найгоршы месяц за доўгія гады. Я далёкі ад думкі, што эканоміка Беларусі на краі прорвы. Але для таго, каб расплаціцца з назапашнымі пазыкамі, у тым ліку за вельмі эфектыўную АЭС, Лукашенку давядзецца прымаць тую позу, якую пажадае Пуцін. Эканамічная незалежнасць страчана. Віншую. Продажы грузавікоў МАЗ на расійскім рынку падаюць. За гэты год ужо на 11%. Затое прамысловасць Рэспублікі Польша, нягледзячы на праклёны, што гучаць у яе адрас з беларускага тэлевізара, у найлепшым стане за апошнія 30 месяцаў. То бок пасля пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Такія звесткі прыведзены ў чарговай справаздачы S&P Global аб дынаміцы прамысловага сектару. Яна прыводзіць такі паказнік, як індекс дзелавой актыўнасці PMI. Паводле яго, справы ў Польшы ідуць лепш, чым у ЗША ці Нямецчыне, але горш, чым у Індыі, Іспаніі ці скандынаўскіх краінаў, нароўні з Японіяй. Сярод 39 найбуйнейшых эканомікаў Польша сёння займае 22-е месца. Польша. Такая блізкая, звыклая нам. 226 гадоў мы былі з ёю адною дзяржаваю, Рэчы Паспалітую абодвух народаў. Яшчэ 123 гады пасля гэтага анексаваную часткаю расійскай імперыі. Я шчыра перакананы, што з палякамі у нас значна больш агульнага, чым з расійскай імперыяй. З буратамі, эвенкамі, калмыкамі ці чачэнцамі. Яны ўвогуле нармальныя хлопцы, напэўна. Але палякі неяк ўсё ж бліжэй. Не? Аднак перадача ў нас эканамічная, таму давайце спачатку пра паказнік PMI. Ён будуецца на падставе апытанняў менеджераў прамысловых прадпрыемстваў і мае 5 асноўных складнікаў. Новыя заказы, матэрыяльныя запасы, узровень вытворчасці, змяненне колькасці паставак, а таксама ўзровень працоўнай дзейнасці. Паказнік 50 азначае нейтральны стан, усё, што вышэй рост, ніжэй падзенне.
Пачатак вайны выклікаў узрушэнне і спад у еўрапейскай прамысловасці. Горшы паказнік у Польшы быў вясною 22 года, крыху вышэйшы за 35. Сёння не хапае толькі 0,8 пункта до 50, то бок яшчэ не рост, але настрой ужо вельмі добры. Калі паглядзець на іншыя краіны, то Японія будзе на адным узроўні з Польшай. Расія і Кітай 50 з маленькім плюсам пасля коскі, а найлепшыя перспектывы ў Індыі, скандынаўскіх краінаў, Іспаніі. Беларусь у спіс 39 найбуйнейшых эканомікаў не ўваходзіць. Калі ж паглядзець на эканоміку Польшы, згледзячы больш звыклага нам базавага паказніку ВУП на чалавека паводле парытэту пакупніцкай здольнасці, то сітуацыя за апошнія 10 гадоў выглядае наступным чынам. Для параўнання, крыху вышэй за Польшу ўзровень Японіі, но ніжэй нашая з вамі радзіма – Рэспубліка Беларусь. І калі ў 2014 годзе гэты паказнік падкрэсліў ужо з улікам розніцы ў цэнах, ён у Беларусі складаў 19 тысяч, у Польшы 25, а ў Японіі амаль 40, то летась Польша фактычна дагнала Японію. Крыху не хапае да 50 тысячаў долараў на чалавека. А што Беларусь? На ўзроўні 30 тысячаў. Калі 10 гадоў таму розніца паміж намі, паміж Беларусію і Польшай была ў 30%, то цяпер у 2 разы больше. Як гэта ўдалося? Стабільны злоты. Курс долара як быў 20 гадоў таму каля 4 злотых, так і сёння на тым жа ўзроўні. Нагадаю, беларускі рубель за гэты ж час абясцэніўся ў 16 разоў. У 16. Далей нізкая інфляцыя, нават цяпер без усялякага рэгулявання цэнаў. Інфляцыя ў Польшы ніжэйшая, чым у самай сацыяльна арыентаванай Беларусі. Нармальная рынкавая эканоміка з вельмі сур'ёзным узроўнем сацыяльнага падтрымання. Бясплатная адукацыя для ўсіх. Бясплатныя лекі, больш за 4 тысячы найменняў. Для ўсіх грамадзянаў малодшых за 18 і старэйшых за 65 гадоў. Выплаты 800 злотых на кожнае дзіця да 18 гадоў. І вядома, мінімальны заробак Польшы цяпер складае 1080 долараў. Гэта брутта, але з мінімальнай зарплаты ў Польшы падаткі амаль не плацяць. Сярэдні заробак крыху большы за 2000 долараў. Ці варта параўноўваць з беларускай? Мне здаецца, няма ніякай патрэбы. Мяне асабіста ўразіў той факт, што калі ў Беларусі заробак у ахове здароўя прыкладна на чвэрць ніжэйшы, чым у сярэднім па эканоміцы, то ў Польшы такая ж розніца, толькі заробак медыкаў на чвэрць вышэйшы у бюджэтнікаў. І яшчэ, я часта сустракаю меркаванне, што, маўляў, вунь Польша за 20 гадоў атрымала 160 мільярдаў чыстымі ад еўразвязу. Нам бы столькі. Ну, па-першае, гэта выплаты, за кошт якіх будуюцца дарогі, абсталёўваюцца шпіталі. І робіцца яшчэ вельмі шмат чаго карыснага, але яны ўжо давно не перавышаюць 1% ВУП краін і нічога не вызначаюць у эканоміцы. А па-другое, Рэспубліка Беларусь атрымлівае непараўнальна больш ад Расіі у выглядзе зніжак на газ і нафту і незваротныя крэдыты. Але чамусьці гэта не вядзе да эканамічнага росту. Вы не ведаеце, чаму? Вернемся да навіну. А вы б хацелі атрымліваць свой заробак прадуктамі? Згушонкаю, хлебам, салам, а можа і каўбасою. Усю зарплату. Гэтым тыднем бурная дыскусія разгарэлася вакол відэа ў тык-току нейкага Максіма, які пераехаў з жахлівай Латвіі ў квітнеючую Беларусь і выхваляўся тым, што яму выдалі талон на 174 рублі. І ён атаварыў яго ў спецыяльнай прадуктовай краме і, маўляў, набраў на гэтыя 50 еўра прадуктаў, як у Латвіі, на 400. Вау! Па-першае, наш Максім схлусіў. Бо калі мы скарыстаемся сервісам Numbeo, што збірае звесткі пра кошты ў розных краінах свету, то мы ўбачым, што кошт стандартнага, не мінімальнага пакету прадуктаў на месяц ацэньваецца ў Латвіі ў 237 еўра, а ў Беларусі ў 150 еўра. Гэта значыць, суадносіны коштаў 1 да 1,5. І нават калі уявіць сабе, што Максіма занесла ў нейкую адмысловую, таемную краму, дзе гандлююць без звыклай гандлёвай нацэнкі ў страту, то і тады ягоныя 50 еўра зробяцца ніяк не больш за 100 у пераліку на латвійскія цэны.
А па-другое, гэты шчаслівец, які пераехаў з Латвіі ў Беларусь, чамусьці упарта маўчыць пра велічыню свайго заробку. Нагадаю, сёння сярэдні заробак чыстымі пасля падаткаў у Латвіі 1213 еўра на рукі. У Беларусі 550, або ў 2,5 раза менш. А можа лепш усё ж больш грошай і без вось такіх прадуктовых падачак. У такіх прадуктовых падарунках, дарэчы, няма нічога дрэннага. Але дзіўна рабіць з гэтага, з каўбасы, навіну ў 21 стагоддзі, у Еўропе. Дзіўна, не? Скажыце, а вы якому абутку аддаяце перавагу? Белвест, марка, а можа быць аб'яднання прамень? Вытворчасць абутку, нягледзячы на дзяржаўнае падтрыманне, упала ў Беларусі ў 2,5 раза ў параўнанні з 2010 годам. Пра гэта піша эканамічная газета. Цяпер меней як адна пара ў год на грамадзяніна, усяго 7 мільёнаў параў. І таму 3/4 у аб'ёме продажу абутка ў розніцу – гэта імпарт. Далей цытата. Негатыўная з'ява выкліканая тым, што айчынныя прадпрыемствы не могуць вытрымаць канкурэнцыю з боку кітайскіх, расійскіх, польскіх, турэцкіх, нямецкіх ды іншых замежных вытворцаў. Так написано у артыкуле. Хто б сумніваўся? А ў нашай любімай рубрыцы Качанова сёння трыа. Прызнаюся, я не здолеў выбраць. Спачатку міністр сельскай гаспадаркі паскардзіўся на маладых спецыялістаў. Маўляў, не жадаюць яны ехаць у вёску, бо нядобрыя матэрыяльныя каштоўнасці ў іхных галавах. А вось калі ён асабіста замацоўваўся вёсцы, то пра грошы і не думаў. Потым наш трактарны завод выклаў на паліцы сваіх жа крамаў свежа вырабленыя інавацыйныя сякеры і пацвердзіў нашы найгоршыя здагадкі. Кошт кілаграмовай малічы 132 рублі. Яго старэйшага таварыша вагою 2,5 кілаграма 166 рублёў 78 копеек. Я, вядома ж, разумею, што гэтыя чароўныя сякеры таннейшыя за скандынаўскія гускварну ці фіскарс. Але, здаецца мне, нават завадчане могуць не зразумець, з якой такой прычыны ім прапануюць беларускія сякеры разы так 2,5 даражэйшыя за іх жа, кітайскія і, што характэрна, расійскія сабраты. А можа, гэта такі хітры ход? Серыйны выпуск абяцалі толькі ў 25 годзе. І каб не ствараць ажыятажу, можа, разганяюць пакупніку высокім коштам. Ну і дадаў гэтую прыгажосць фарбаў сам Лукашенка, выступаючы на кліматычным форуме ў Баку. Ён абклаў моцнымі словамі ўсіх, хто не прыехаў. Макрона, Байдена, а потым яшчэ і прайшоўся па арганізатарах форуму, якія далі яму ў межах рэгламенту толькі 3 хвіліны на выступ. Абазваў іх бюракратамі, назваў тое, што адбываецца гаварыльняю, пахваліў сам сябе і пайшоў з трыбуны, з горда паднятаю галавою. Мы з вамі да гэтых цыркавых нумароў прывыклі. А вось кіраўніку Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў было на што полюбоваться. Вот ваше общее впечатление какое? Если... Отвратительно. Я сказал тезисно, потому что из-за багрового бюрократизма секретариата ООН это все бесполезно. Ну что за 3 минуты скажешь? Маша Колесникова живая. Сувязі з ёю не было 1 год і 8 месяцаў. Просто ўдумайцеся, што мог адчуваць ейны бацька. На гэтым тыдні яму далі спатканне ў турэмнай медчасці, і фатаграфіі разбегліся па сетцы. Маша ўсё такая ж, усмешка пры ёй. Я вельмі рады. Чаму цяпер? Сышлося. Лукашэнку вельмі хацелася пакрасавацца перад корэспандэнтам BBC Стывам Розенбергам. А той, як адказны журналіст, не мог не спытаць. Памятаеце гэтае пытанне? Калі вас падтрымлівае 80% насельніцтва, чаму вы так баіцеся? Чаму апазіцыя ў турме? Чаму з Машаю няма ніякай сувязі ўжо больш за 500 дзён? А Лукашенка круціўся як школьнік, якога злавілі на хлусні. Пачаў нешта расказваць пра бацьку Машы. Маўляў, дык з ёй жа ніхто не хоча сустракацца, так мы ж вядома, вось. Вось таму нам цяпер і паказалі нашу Машу. Дзякуй Стыву за пытанне.
Паводле закону, кожны асуджаны мае права на 3 кароткатэрміновыя спатканні ў год па 4 гадзіны. 2 доўгатэрміновыя да 3 сотняў кожны. Перадачы, тэлефанаванне прыкладна 1 на 2 тыдні, па 15 хвілін. Усё гэта прапісанае ў крымінальна-выканаўчым кодэксе. І ўсяго гэтага пазбаўленая Маша. Паводле закону, не. Дзеянні Лукашэнкі і ягоных прыспешнікаў, КДБшнікаў, пракурораў, суддзяў, ды і прапагандыстаў таксама не маюць ніякага дачынення нават да імі жа напісаных законаў. Гэта бандыты без гонару і сумлення, без прынцыпаў. Таму я вельмі рады бачыць Машу жывую, але ў мяне няма ніводнага слова падзякі для тых, хто гэта робіць з ёю і з многімі іншымі. Хто робіць гэта з краіны? Господа, вы звери, вы будете прокляты своей страной. Такая сёння атмосфера. З вами был Александр Кнырович. Убачимся праз тыдзень.